Вітаю спадарства, у эфіры Белсат Зум, з вами Юлія Лабанова. Запрашаю на абмеркаванне тэмаў дня і агляд навінаў. І сёння ў нас. Паляванне на крыніцы інфармацыі ў Беларусі. Спецслужбы стварылі і распаўсюджваюць фейкавыя чат-боты. Ніякага двоеўладдзя. Чаму Лукашенко не хоча аддаваць пасады кіраўніка УНС і якія заданні выканае сход на паседжанне ў красавіку. Правяралі за пажар у гандлёвым цэнтры, прыцягваюць да адказнасці за экстрэмізм. Суд над уладальнікам гандлёвага цэнтру Беларусь. Асцярожна, фейк. У тэлеграме з'явіўся фальшывы чат-бот фонду «Байсол». Інфармацыю пра гэта маглі заўважыць карыстальнікі розных чатаў. Аўтары паведамленняў пра фейкавы бот звязваюць яго стварэнне з нядаўнім узломам базы маніторынгавага праекту «Беларускі гаюн». Аднак кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак папярэдзіў, ініцыятыва не карыстаецца ў працы чат-ботамі. Андрэй Стрыжак кажа, што сілавікі пакідаюць у чатах спасылку на фальшывы бот для нібыта зваротаў у «Байсол», ды заклікае карыстальнікаў быць пільнымі. Пра фейкавыя чат-боты паведаміла і гомельскае выданне «Флагшток». Рэсурсы нібыта прызначаныя для сувязі з рэдакцыяй, аднак у самім выданні мяркуюць, што такія боты стварылі лукашэнкаўскія спецслужбы для дэананімізацыі карыстальнікаў тэлеграму, якія хочуць даслаць журналістам інфармацыю. Напярэдадні «Флагшток» першым напісаў пра расійскі дрон, які 9 лютага упаў у Хойніках. Дзяржаўныя медыі пра інцыдэнт не паведамлялі. Абмяркуем гэтую тэму з доктарам палітычных навук Паўлам Усавым. Вітаю вас. Добрый дзень. На мінулым тыдні пасля ўзлому чат-боту спыніў працу праект «Беларускі гаюн», і ён займаўся маніторынгам ваеннай актыўнасці ў Беларусі, паведамляў пра перамяшчэнне расійскіх дронаў у беларускай паветранай прасторы. А затым пра падзенне беспілотнікаў у Хойніцкім раёне паведаміў «Флагшток». На вашу думку, ці выпадкова, што фейкавыя чат-боты з'явіліся менавіта на праекты «Флагшток» і «Байсол»? Давайте прааналізуем агульную сітуацыю. Усе тыя структуры інфармацыйныя, якія вы пералічылі, яны займаюцца перш за ўсё зборам інфармацыі. Гэта фактычна адкрытая выведка адносна таго, што адбываецца ў Беларусі. І гэта, безумоўна, ў інфармацыйным сэнсе, у сэнсе бяспекі, вельмі рызыкоўна і з'яўляецца сур'ёзным выклікам для беларускага рэжыму, лукашэнкаўскага рэжыму, які задзейнічае ў сваю чаргу ўсе рэсурсы, перш за ўсё контрвыведку, інфармацыйныя рэсурсы, ГРУ, КДБ для знішчэння вось такіх ініцыятываў. Неважна, як яны будуць называцца. Важна, каб знішчыць усе каналы, якія могуць атрымоўваць ці распаўсюджваць інфармацыю адносна сітуацыі ўнутры Беларусі і перш за ўсё звязаныя з пытаннямі бяспекі, вайсковымі пытаннямі і гэтак далей. І тут мы сутыкаемся з двума рознымі псіхалагічнымі падыходамі да таго, чым мы ўсе займаемся. Першы падыход – гэта падыход гульні ў казакі-разбойнікі. І гэта падыход, на жаль, які характэрны для беларускай апазіцыі, якая разглядае такую дзейнасць проста як прыгоду, як нешта цікавае, і не глядзіць на сітуацыю з праблемы з пытаннямі, звязанымі з бяспекі, забеспячэннем максімальнага ўзроўню гарантыяў для сваіх людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, якія дзейнічаюць, якія збіраюць і дзеляцца інфармацыяй, і не клапоцяцца пра стварэнне сур'ёзных сістэмаў бяспекі ці ўласнай контрвыведкі. За 5 год дзейнасці апазіцыі так і не ўтварылася структура, якая б займалася пытаннямі бяспекі, то бок фактычна контрвыведкі. І мы маем вельмі шмат прыкладаў, калі, дзякуючы вось гэтай гульні аператыўнай, былі знішчаны сур'ёзныя праекты, звязаныя са зборам інфармацыі. Гэта і «Чорная кніга Беларусі», гэта і пасадка самалёта з Пратасевічам, гэта і канфлікт, крызіс у Байполе, і калі выкарыстоўваюцца дадзеныя важныя для сур'ёзных праектаў у эгаістычных інтарэсах, што ставіць на, скажем так, у небяспеку шмат тысяч людзей. І вось такіх структур не ўзнікла. І няма разумення адносна таго, што супраць апазіцыі, супраць грамадзянскай супольнасці працуе велізарная сістэма не толькі рэпрэсію, а велізарная сістэма
выведкі і контрвыведкі, якая яшчэ з дапамогу якой яшчэ ёсць і падключаюцца рэсурсы расійскай ФСБ і СВР. І пакуль апазіцыя будзе гуляць у казакі-разбойнікі, калі не з'явіцца сур'ёзнага стаўлення і мышлення адносна гэтай збору аператыўнай інфармацыі і захоўвання гэтай інфармацыі, беларусы ў Беларусі будуць пад пагрозай. А на што пры гэтым разлічваюць сілавыя структуры, сілавыя ведомствы, бо толькі нядаўна быў ліквідаваны беларускі гаюн, усе памятаюць пра гэта, а тут з'яўляюцца фэйкавыя чат-боты. На што разлік? Запужаць ці ўсё ж такі спадзяюцца даведацца пра гэтых асобаў, якія дасылаюць інфармацыю? Усё нашае супрацьстаянне пазіцыі контрсістэмы з сістэмай – гэта супрацьстаянне інфармацыйнае. І чым больш інфармацыі мы ведаем пра тую сістэму, пра тое, што адбываецца ў адміністрацыі прэзідэнта, у спецслужбах, тым лепей для нас. Гэта сведчанне пра тое, што мы маем доступ да сур'ёзнай інфармацыі, можам выкарыстаць гэта для дэстабілізацыі сітуацыі ўнутры сістэмы, нават ва ўмовах крызісу. Тое ж тым жа самым займаюцца і лукашэнкаўскія спецслужбы. Гэта збор інфармацыі максімальны пра ўсіх людзей, якія звязаныя былі з гэтымі структурамі, якія атрымоўвалі фінансы, якія атрымоўвалі дапамогу, якія дзяліліся інфармацыю. Любая інфармацыя, тым больш, што у гэтых структурах, такіх як Байхелп, Байсол, Гаюн, План Перамога, розныя боты, утрымліваецца велізарная колькасць асабістай інфармацыі, якая патрэбна для ліквідацыі таго, што называюць унутры лукашэнкаўскай сістэмы пятай калоны. Гэта нашы рэсурсы, апазіцыйны рэсурс, якія мы павінны выкарыстаць ва ўмовах крызісу. А зараз гэты рэсурс знішчаюць. І знішчаюць давер да усіх апазіцыйных структур, бо справа з Гаюном, хаця ўжо план Перамога сам па сабе павінен быў прымусіць, не план Перамога, а чорная кніга Беларусі, прымусіць таго ж Матольку думаць зусім інакш. Не думаць як хлопчык, які гуляе ў казакі-разбойнікі, а думаць пра сітуацыю як пра рэальную вайну, дзе на кон пастаўлены жыцці людзей. Ніхто ў апазіцыі на сённяшні дзень такой стратэгічнай ментальнасцю, такім стратэгічным мысленнем не карыстаецца. Для нас на сённяшні дзень, пасля 5 год сітуацыі, пасля 20-го году, пасля 3 год вайны, усцяж нейкий інфантильний падыход до того, што адбываецца ў Беларусі і да таго, што робіць рэжым Лукашенка. Яны не гуляюць, яны забіваюць людзей, яны шукаюць інфармацыю максімальную, якая спросціць ім гэтую задачу і знішчыць той рэсурс, які павінен працаваць на апазіцыю. Вось асноўная задача, і гэтую задачу, я лічу, на жаль, на сённяшні дзень яны спецслужбы лукашэнкаўскія рэалізуюць вельмі паспяховыя. Мы гэтым на сённяшні дзень пахваліцца не можам. Та інфармацыя, якую мы мелі доступ, магчыма, яшчэ толькі засталіся кіберпартызаны, якія могуць і забяспечваюць яшчэ нейкія атакі інфармацыйныя, збор інфармацыі адносна сітуацыі ў Беларусі. І пакуль што ніякіх такіх скажем, сур'ёзных супрацьдзеянняў супраць кіберпартызанаў не было зроблена, але калі мы паглядзім на ўсе іншыя сістэмы, той же полк Каліноўскага, той же офіс Ціхановскай, той же Гаюн, паўсюль у нас сур'ёзныя правалы. Вось Святлана Ціхановская акурат сёння заклікала забраць у рэжыму інструменты штучнага інтэлекту і платформы сацыяльныя медыа. Як вы ацэньваеце гэтую заяву, ці дапаможа забяспечыць яна беларусам больш бяспекі, і ці не атрымаецца так, што мы адбярем у рэжыму тэхналогіі? Гэта ввогуле нейкі дзіцячы садок. Гэтая штучная інтэлігенцыя, сацыяльныя сеткі, гэта толькі інструмент. Рэальна, давайце ўзгадаем пра тое, як спецслужбы вербуюць прадстаўнікоў апазіцыі. Аператыўная дзейнасць і, дарэчы, на працягу 5 год у нас не ўзнікла сур'ёзнага, няма нават сур'ёзнага эксперту па пытаннях спецслужб Лукашэнку у апазіцыі, які б даваў бы кансультацыі ці нават каментаваў. То бок я, палітолог, мушу каментаваць тыя базавыя рэчы, якія неабходны для таго, каб супрацьстаяць дзейнасці
лукашэнкаўскім і расійскім спецслужбам, хаця правалаў было вельмі шмат. Давайте прыгадаем нават той жа правал з Зінковічам, групай Зінковіча, Федут і Шчыгельскім. Як аператыўна гэтыя службы спрацавалі беларускія і расійскія ў Маскве. Дык вось, штучная інтэлігенцыя на сённяшні дзень не з'яўляецца інструментам аператыўнай дзейнасці. Гэта ўсцяж, гэта агентурная сетка, гэта вербоўка, гэта збор інфармацыі сярод апазіцыі, якраз таки дзякуючы таму, хто ў гэтай апазіцыі функцыянуе. Забярыце гэтыя соцсеткі, абмяжуйце уладам у Беларусі доступ да вось гэтых інструментаў новых, так вы ж абмяжоўваеце доступ і беларусам да гэтых інструментаў. Давайте яшчэ звернемся до такога моманту, бо па дзяржаўным тэлебачанні цвердзіць, што інфармацыя пра расійскія беспілотнікі ў беларускім небе гэта фейкі, і чаму прыярытэт уладаў хаваць гэтую інфармацыю любым коштам? Мне здаецца, што менавіта вось накіраваная ўвага спецслужбаў да тых каналаў, якія ствараюць павестку, распавядаюць пра перасоўванне вайсковай тэхнікі, пра дроны, беспілотнікі, ці гэта звязана з магчымым правядзеннем вучэнняў неўзабаве ў Беларусі? Усё адно з адным звязанае. Мы жывём у перыяд глобальнай гібриднай вайны, і Беларусь у гэтай вайне займае важную ролю, і беларуская апазіцыя ў тым ліку. І ў гэтай глобальнай гібриднай вайне інфармацыя і дэзінфармацыя маюць асноўную важную ролю. І для Лукашенка у гэтай гульне важна забяспечыць перш за ўсё, свой вобраз як чалавека, які дбае о бяспеку і нічога беларусам не пагражае, Беларусь не ўцягнута ў вайну, ніякія беспілотнікі не лятаюць, а калі лятаюць, то гэта украінскія беспілотнікі. І, безумоўна, галоўнае, як гэта было і ў савецкія часы, як гэта было і пасля распаду, ў часы Лукашенка, гэта дэзінфармацыя. Давайте ў гісторыю трошки вернемся. 2011 год, плюшавы дэсант. Не ведаеце вы, напэўна, некаторыя слухачы гэта памятаюць, калі маламесны самалёт з тэрыторыі Літвы уляцеў у паветраную прастору Беларусі і раскідаў плюшавых медвядзёў над Менскам. Гэта быў сур'ёзны інфармацыйны удар па сістэме бяспекі, тады паляцелі головы шмат каго у перыяд кіравання Лукашенка. І, канешне, на шчасце, тады ніхто не загінуў ад беспілотнікаў і ад такіх рэгулярных улётаў расійскіх беспілотнікаў на тэрыторыю Беларусі. Гэта ж не першы прыклад, это рэгулярна. Амаль што пасля кожнай хвалі атакі на Украіну расійскія беспілотнікі залетаюць у Беларусі, нават беларускія ПВА вымушаны збіваць іх, што Зеленскі сказаў, што ведаеце, нават адзіная краіна, якая збівае расійскія беспілотнікі, гэта Беларусь. Крытычна пасмяяўшыся над заходнімі краінамі НАТО, якія не асмельваюцца збіваць расійскія беспілотнікі. Гэта, канешне ж, абсурд. А для Лукашенка, перш за ўсё, канешне, стварыць унутры Беларусі спакойную сітуацыю, каб не правакаваць паніку, бо асноўнае, што ён можна на сённяшні дзень прадаць самім беларусам, гэта тое, што на тэрыторыю Беларусі вайна не перакінецца. Таму абсалютна і безумоўна ён будзе намагацца ізаляваць беларускае грамадства у інфармацыйнай бурбалцы, а для такой ізаляцыі неабходна, каб усе альтэрнатыўныя сродкі пераказу інфармацыі адносна таго, што адбываецца ў Беларусі, былі цалкам знішчаны. Бо гэта не толькі абмен інфармацыі, але гэта таксама і інструмент мабілізацыі. Так вось, на сённяшні дзень інструмент мабілізацыі інфармацыйны, беларускі, які згуляў важную ролю ў 2020 годзе, ў 2022 годзе, амаль знішчаны. Застаецца толькі канал, які будзе, функцыя, якая знішчае манаполію інфармацыйную лукашэнкаўскіх уладаў у Беларусі. Вось, каб захаваць гэтую манаполію інфармацыйную, канешне, будуць праводзіцца спецаперацыі для вынішчэння, блакады, дыскрэдытацыі. Глядзіце, але ці не страляе такім чынам рэжым сабе сам у нагу, бо
У Хойніцкім раёне, напрыклад, за падзенне дрону бліз школы эвакуявалі людзей, змянілі рух транспарту, то бок гэта ўсё роўна не засталося незаўважаным. Ці гэтае замоўчванне спрыяе даверу уладам, ці наадварот павялічвае недавер? Гэта псіхалогія ўсіх аўтарытарных рэжымаў і таталітарных мець манаполію на інфармацыю і на рэальнасць. І калі гэта не ўкладаецца ў інтарэс рэжыма, канешне, яны будуць імкнуцца гэта замоўчваць. Пытанне даверу да сродкаў масавай інфармацыі лукашэнкаўскіх на сённяшні дзень ужо не стаіць. Пытанне даверу да ўладаў ужо не стаіць, бо давер да ўладаў быў абсалютна падарваны ў перыяд сітуацыі з ковідам, калі дадзеныя статыстычныя замоўчваліся, нягледзячы на тое, што візуалізацыя таго, што адбываецца ў Беларусі, была абсалютна відавочнай, што паміралі там суседзі, людзі распаўсюджвалі самі інфармацыю пра крытычную сітуацыю. Тым не менш, гэта не перашкаджала і Лукашенка, і ягонаму атачэнню проста фальсіфікаваць дадзеныя і ствараць патрэбную ім карцінку, што фактычна і прывяло да крызісу выбарчага ў 2020 годзе. Тое ж самае мы пабачылі з гэтымі выбарамі і 2020 году, і 2025 году, калі проста відавочна для беларусаў большасці было тое, што выбары фальсіфікуюцца, людзі не ўдзельнічаюць у выбарах, тым не менш намалявалі 85%. Давер ужо знішчаны, і адбудаваць гэты давер будзе немагчым. Тым не менш, ёсць уласнае бачанне сітуацыі і уласнае жаданне канструаваць патрэбную сітуацыю і верыць у яе. Неважна, у што вераць людзі, важна, што мы можам з гэтым зрабіць. Ці мы можам стварыць сваю карцінку, ці мы можам прымусіць беларусаў гэта верыць. Вось што для іх важна. Яны лічаць нерацыянальна. Тое ж самае, як было з Чэрнобылем. Лічаць, што яны ў стане кантраляваць і ствараць у эпоху новых тэхналогій свае вобразы. Вы згадвалі пра тое, што давер да незалежных медыяў або да тэлеграм-каналаў, якія распаўсюджваюць унікальную інфармацыю, страчаны. А ўсё ж такі, ці бачыце вы нейкі шлях развязання гэтага, як можна было б гэтую структуру пабудаваць і атрымліваць інфармацыю, інсайты з Беларусі? Ну, цалкам яшчэ давер не знішчаны, і гэта відавочна, што людзі ўсё ж такі дзеляцца інфармацыяй, яшчэ застаюцца некаторыя каналы, той же канал Нехта, хаця ён там больш інфармацыйны. Нейкія інсайды яшчэ з сістэмы, з унутранай сітуацыі ў Беларусі перадаюцца апазіцыйным структурам, хаця степень вось гэтай інфармацыі, якая можа нанесці сур'ёзную шкоду для інтэгральнасці сістэмы, для самой сістэмы, ён у значнай ступені панізіўся. Не параўнаць з тым, што было ў 2020 годзе і што было нават у 2022 годзе. Зараз якраз такі вось гэтай масавая мабілізацыя, масавай такі давер, ён падарваны. Адбудаваць яго, на маю думку, на сённяшні дзень ужо амаль немагчыма. Бо ўжо скепсіс і страх унутраны сярод беларусаў настолькі вялікі, што яны ўспрымаюць любыя інфармацыйныя ініцыятывы як нейкую правакацыю спецслужбаў. То бок, каб стварыць такую структуру, неабходна перш за ўсё, каб апазіцыя аднавіла свой аўтарытэт і свой уплыў. І ўжо толькі пасля гэтага думаць пра інстытуцыянальнае стварэнне такіх структур. Важна, каб інфармацыйныя рэсурсы, такія, напрыклад, як Белсат, таксама аднавілі свой давер, бо да Белсата у свой час быў велізарны давер і велізарны ўплыў, і людзі дзяліліся інфармацыяй. Тут ужо пытанне новага кіраўніцтва, наколькі яна адбудуе вось гэты аўтарытэт Белсату, наколькі ў вачах беларусаў Белсат будзе важнай структурай для того, каб дзяліцца з ім інфармацыяй, перадаваць інфармацыю, нейкія інсайды, у тым ліку пытанні з карупцыяй, пытанні з бяспекай. Гэта залежыць толькі ад людзей, якія кіруюць гэтымі каналамі, кіруюць гэтымі структурамі. Але перш за ўсё, канешне, неабходна аднаўленне аўтарытэту апазіцыйных структур. На сённяшні момант, пасля шэрагу такіх скандалаў, жудасных правалаў,
Мне падаецца, гэта будзе вельмі цяжка зрабіць, але асноўнае, што трэба, змяніць мысленне, стаўленне да сваёй працы, да сваёй місіі, да сваёй ролі. Калі ўсцяж гэта будзе падыход гульні ў казакі-разбойнікі, мы страцім усе ініцыятывы, усе магчымасці нейкім чынам пераламіць сітуацыю нават у крытычны момант для сістэмы. Змяніць мысленне трэба, перш за ўсё. Мы размаўлялі з доктарам палітычных навук Паўлам Усавым. Знакамітую фітнес-трэнерку Наталью Новажылаву імаверна будуць судзіць паводле так званага пратэставага артыкулу. Праваабаронцы звярнулі ўвагу, што ў судзе Маскоўскага раёну Менску 17 лютага будуць разглядаць справу ў дачыненні жанчыны з ідэнтычнымі ініцыяламі. Іншыя падрабязнасці пакуль невядомыя. Больш навінаў дня ў нашым традыцыйным аглядзе. Судзіць уладальніка згарэлага гандлёвага цэнтру «Беларусь» у Віцебску будуць 19 лютага. Ён фігурант адміністратыўнай справы, але паводле палітычнага артыкулу. Бізнесоўца Віктара Вялюгу вінавацяць нібыта ў распаўсюдзе экстрэмізму. Пажар у віцебскім гандлёвым цэнтры адбыўся летась у снежні. Паводле судовых экспертаў да інцыдэнту прывяло кароткае замыканне, бо электрычныя сеткі працавалі ў аварыйным рэжыме. У выніку інцыдэнту дапамога медыкаў спатрэбілася 20 асобам. Стала вядома, наколькі падаражэюць камунальныя паслугі для беларусаў. Паводле тарыфаў, устаноўленых урадам з 1 студзеня, плацяжы за тыпавую кватэру павялічацца на 21 рубель. Больш плаціць давядзецца і за электраэнергію. Тарыфы на яе прыбавілі 12%. То бок для тыповай кватэры пры нарматыўным спажыванні рост складзе 4 рублі 51 капейку. У Магілёве пачалі судзіць мясцовага жыхара, які з нажом адбіваўся ад губазікаўцаў. 62-гадовага Аляксандра Кандрычына вінавацяць паводле 3 крымінальных артыкулаў, у тым ліку ў замаху на забойства. Працэс праходзіць у закрытым рэжыме. Мужчыну затрымалі летась у верасні. Паводле сілавікоў магілёвец пачаў адбівацца нажом ад 2 асобаў у цывільным, якія падышлі да яго нібыта для прафілактычнай гутаркі. У выніку, як сцвярджалі ў міліцыі, адзін з губазікаўцаў трапіў у рэанімацыю. Новы этап у гандлёвай вайне ЗША з суседзямі ды іншымі краінамі. Прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп увёў 25% мыта на ўвесь імпарт сталі і алюмінію. Палітык мяркуе, што такія захады дапамогуць падтрымаць унутраную вытворчасць і прынясуць больш працоўных месцаў. Лукашенко анансаваў наступны ўсебеларускі народны сход. Паводле яго паседжанне запланаванае сёлета ў красавіку. У новым канстытуцыйным статусе УНС пройдзе ўжо другі раз. Агулам жа гэта будзе 7-е паседжанне сходу. Лукашенко, як старшыня прэзідыуму УНС, выступіць з пасланнем беларускаму народу і парламенту. Таксама дэлегаты ўпершыню заслухаюць даклад прэм'ер-міністра пра выкананне праграмаў сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны. Запланаваныя і шэраг кадравых рашэнняў. З 2022 года УНС у Беларусі заканадаўча лічыцца найвышэйшым прадстаўнічым органам народаўладдзя, аднак трапіць у ягоны склад здолелі выключна лаяльныя рэжыму асобы. Сярод амаль 1200 дэлегатаў чыноўнікі, дэпутаты, прадстаўнікі БРСМ і Белай Русі. Абмяркуем гэтую тэму з палітолагам Дмітрыем Балкунцом. Вітаю вас, спадар Дмітрый. Прывітанне. Стала вядомая дата першага паседжання УНС і пытанні, якія будуць на ім абмяркоўвацца. Між іншага, чальцы сабрання даслухаюць даклад прэм'ера, ухваляць кадравае рашэнне і прадставяць праграму сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі. На вашу думку, заходзячы з гэтага плану, якую ролю адвялі УНС? Гэта цалкам штучнае ўтварэнне, якое было зроблена Лукашенко дзеля нейкіх сваіх яго мэтаў, планаў захаваць сваю ўладу. Ён гэту мадэль вымушаны быў скапіраваць, магчыма, у Казахстане, часткова, магчыма, нават у Паўночнай Карэі, але ён планаваў перайсці на гэту пасаду, але ён не выканаў тое абяцанне, якое ён Пуціну даваў. Таму ён зараз і кажа, што вось трэба там чарговыя мерапрыемствы правесці, таму што ён сам гэта ў Канстытуцыю прапісаў. Калі раней меркавалася, што ўсё ж такі Лукашенко зойме пасаду кіраўніка УНС, гэта будзе пэўны транзіт улады, то цяпер дыктатар заявіў пра тое, што трэба пазбегнуць гэтага двоюладдзя. Ці сведчыць пра тое, што Лукашенко канчаткова заявіў, такім чынам перадумаў займаць пазіцыю кіраўніка УНС і вырашыў застацца на пасадзе кіраўніка краіны.
Не, а гэта аднаму другому не супярэчыць. Каб не было двоеўладдзя ў яго ў галаве, трэба, каб ён быў адразу на двух крэслах сидзеў. Таму і там будзе. Але ці гэта будзе азначаць, што УНС не давераць выконваць паўнамоцтвы, якія прапісаны на паперы, бо паўнамоцтвы дастаткова шырокія. Гэта і абвяшчэнне рэферэндумаў, магчымасць прымаць важныя законы, нават адхіляць кіраўніка краіны ад пасады. Ну так, гэта ён прапісаў, калі Лукашенко меркаваў, што ён будзе займаць толькі одну пасаду, ён все ж таки там, магчыма, абяцанкі нейкія даваў Пуціну і грошы за гэта атрымліваў. Але так здарылася, што ён выпадкова вырашыў, што не трэба выконваць тое, што ён там планаваў ці абмяркоўваў, а ён захавае две адразу пасады, таму навошта тут гэтыя паўнамоцтвы, яго зараз вялікія паўнамоцтвы. Таму я думаю, што гэта вытварэнне будзе такім дэкаратыўным і яно ні на што паўплываць не будзе. Але я бачыў нейкія заявы там кіраўніка так званай цэнтральнай выбарчай камісіі Беларусі, ён казаў, што трэба змяніць канстытуцыю, напрыклад, і каб кіраўніка Беларусі ў будучым абіраў ВНС. Напрыклад, калі Лукашенко там нейкі перыяд прыме такое рашэнне, што трэба, каб Колю Лукашенко абралі кіраўніком Беларусі, чаму б гэтыя паўнамоцтвы ён не перадаў, напрыклад, ВНС, каб чальцы з гэтай арганізацыі ці там гэтага форума яны вырашылі, што Нікалай Лукашенко павінен быць наступным кіраўніком Беларусі. Яны зменяць канстытуцыю, напрыклад, і абяруць Нікалая Лукашенкі, напрыклад, ці там, не ведаю, сабаку нейкую абяруць новым кіраўніком Беларусі. Але таксама ці азначае гэта, што ёсць патрэба мяняць канстытуцыю зноўку. У ёй прапісана, што пасаду крэсла прэзідэнта можа заняць асоба не маладзейшая за 40 гадоў. Мы ведаем, што Лукашенко ўжо некалькі раз мяняў канстытуцыю. Гэта не з'яўляецца для яго нейкай праблемай. Таму калі вырашыць, што трэба там знізіць гэты цэнз, ён можа гэта зрабіць. Напіша 25 год, напрыклад. І там напіша, што кіраўніком Беларусі можа быць чалавек толькі, які там з'яўляецца сынам Александра Лукашенка, напрыклад. Ці монархію ў Беларусі стварыць штучную. Гэта ж зразумела, што ўсё гэта пародыя, над якой зараз працуе Лукашенко, і ён насміхаецца над беларусамі. Утвараючы такія штучныя арганізацыі, дзе нават, я памятаю, на апошнім з гэтым сходзе, які был у мінулым годзе, там, мне здаецца, нават ніхто ніякіх выступаў не рабіў. Там был толькі даклад аднаго чалавека. Ну і на вашу думку, як яшчэ могуць выкарыстоўваць усебеларускі народны сход? Ці можа Лукашенко звяртацца да гэтых паўнамоцтваў пры патрэбах, а калі такіх патрэбаў няма, то, уласна, і не даваць ніякіх паўнамоцтваў гэтаму органу? Ніякіх паўнамоцтваў нам даваць не будзе, але там, мне здаецца, нейкія яны нават стваралі ці стварылі нейкі працоўны орган, які павінен неяк там нешта рабіць, але яна нічога не робіць. Я нават мяркую, што там ніякіх абмеркаванняў не адбываецца. Гэта проста будзе гісторыя, зноў людзей пасадзяць у аўтобусы, правезуць у Менск, там у нейкія гатэлі іх адправяць, канцэрт пакажуць, заслухаюць справаздачу некалькіх чалавек, і ўсё, і на гэтым ўсё яшчэ на 1 год закончыцца. Таму што гэты орган не мае ніякіх працоўных органаў, ён не займаецца распрацоўкай дакументаў, нейкіх абмеркаванняў. Гэта ўсё ж цалкам штучнае ўтварэнне, якое не мае ніякай, мне здаецца, перспектывы. Тое, што зараз Лукашенко там вымушаны праводзіць гэты сход, ён гэта робіць, таму што гэта прапісана ў законах, якія ён сам і прыняў. Але я памятаю, калісьці адзін эксперт расійскі, ён зараз у міграцыі ўжо знаходіцца, таму я магу гэта сказаць, ён у 2020 годзе прысутнічаў на адным там абмеркаванні расійскіх экспертаў. Там Лаўроў выступаў. Ён прыехаў тады ад Лукашенка, вярнуўся, і ён абмяркоўваў з ім палітычны транзіт, тыя выкананні дамоўленасцей, якія былі паміж Пуцінам і Лукашенка дацягнуты аб сыходзе Лукашенка на пенсію. І Лукашенка Лаўроў казаў, як гэта будзе адбывацца, і ён сказаў, што ён перайдзе на пасаду кіраўніка ВНС, а пасля гэтага будуць там выбары праведзена, і ён сыдзе на пакой. І Лаўроў не разумеў, што такое ВНС. Ён яму там абмяркоўваў, што гэта некий там парламент над парламентам. Ён гэтым экспертам Лаўроў тады сказаў, чорт ці што, Лукашенко себе придумал, але не зразумела, навошта яму трэба, але ён сыходзіць. Але адбылося тое, што адбылося, Лукашенко нікуды сыходзіць не плануе. Дзякую за гэтую размову. Мы пагаварылі з палітолагам Дмітрыем Балкунцом.
Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Каб яго наведаць, наведзіце камеру тэлефона на QR-код на вашым экране і перайдзіце па спасылцы. Аднак дбайце пра сваю бяспеку і карыстайцеся тэхналогіяй VPN. Калі ж вы не ў Беларусі, падпісвайцеся на канал і заставайцеся ў курсе актуальных навінаў. Ад важных заяваў да відэацікавінак. Мае калегі падрыхтавалі агляд найцікавейшых матэрыялаў з сацыяльных сетак нашага тэлеканалу. Вашай увазе Белсат онлайн. Ці мусіць Захад пайсці на перамовы з Лукашэнкам для вызвалення палітвязняў? Такое пытанне задалі мае калегі з рэдакцыі сацыяльных медыяў у супольнасці нашага YouTube-каналу Белсат Ньюс. Каля 2/3 белсатаўскіх гледачоў, што паўдзельнічалі ў пытанні, скептычна ставяцца да перспектывы дыялогу з Лукашэнкам. У каментарах выказваюць думкі, што перамовы і саступкі толькі зматывуюць рэжым да працягу рэпрэсіяў. Да таго ж, гледачы нашага каналу проста не вераць у тое, што Лукашэнка будзе выконваць дамоўленасці з Захадам, нават калі перамовы сапраўды адбудуцца. Прыйшоў час паразмаўляць пра Каржа. Не, гаворка не пра спевака Макса Каржа, які сваёй творчасцю збірае стадыёны, а пра ягонага далёкага продка Васіля, які збіраў партызанскія атрады ды зрабіў іх сапраўдным брэндам Беларусі. Пра легенду партызанскага руху Васіля Каржа распавядуць Тимоха Кудовіч ды ягоныя коцікі ў новым выпуску праграмы «Вусы з Карыны». Паглядзець, які вы можаце на нашым YouTube-канале «Белсат History». Что, зноўку пра вайну і Савецкі Саюз? Тимох, ну так сабе тэмы. Давай, можа, сапраўды лепей пра музыку і пра Максімку нашага любімага. Малы паўзраслеў. Ну, слухайте, пра непрыемнае таксама трэба гаварыць. І пасля мы не пра СССР вайну будзем гаварыць, а пра беларусаў у гэтай вайне. А тэма эта, паверце, зусім не сумная, хоць і не заўсёды прыемная. Такім чынам, разбіраем сёння адзін з самых папулярных брэндаў Беларусі на прыкладзе легендарнага партызана Васіля Захаровича Каржа. Чаму партызанскі рух з'явіўся на тэрыторыі Беларусі задоўга да Другой сусветнай вайны? Хто такі камрад Пабла і як Васіль Корж жыў у кайф на Піншчыне? У новым выданні «Вусоў з Карыны» на YouTube-канале «Белсат History». Дацкі адказ Трампу. Пасля скандальнай заявы амерыканскага прэзідэнта пра намер далучыць да ЗША востраў Грэнландыя, дацкія актывісты запусцілі петыцыю наконт далучэння да іхнай краіны аднаго з амерыканскіх штатаў. Пра незвычайную ініцыятыву распавядаем на старонцы Белсату ў Фейсбуку. Паводле аўтараў петыцыі далучыць да Даніі варта Каліфорнію. Маўляў, Трамп кепска ставіцца да гэтага сонечнага штату. На выкуп Каліфорніі плануюць сабраць $1 трыльён, а сам штат перайменаваць у новую Данію. Нечалавечы адпачынак. У Кітаі працуе аквапарк для парсючкоў. Для лычыкаў пабудавалі басейны нават горку, з якой тыя скачуць з радасным рох-рох. Паназіраць за забавамі кітайскіх парсючкоў і, можа, нават трошкі пазайздросціць можна, дзякуючы відэа ў інстаграме Белсату. У сённяшнім выданні гэта ўся інфармацыя. З вамі была Юлія Лабанова. Дзякую за ўвагу і да сустрэчы.